Прызначэнцы Лукашэнкі доўга на сваіх месцах не затрымліваюцца. Сёння мы пабачылі новыя перастаноўкі. І ўжо трэцяга сакратаря Савету бяспекі за год. Падобна Лукашенко дамовіўся з Сі Цзіньпінем пра пастаўкі кітайскай вакцыны ад COVID-19. Тым часам канвеер рэпрэсій не спыняецца. Агляд памяшкання працаўнікамі дзяржкантролю і канфіскацыі прайшлі ў берасцейскім выданні «Бінокль». А Беларусь накрыла свежым снегам, што пацешыла дзяцей і дадало працы камунальнікам у студыі «Белсад». Мы мяркуем самыя важныя тэмы дня. Аліна Ковшык. Запрашаю і пачынаем. Беларусы Санкт-Петербурга собраліся ўжо 170 раз запад. Я так почувствовал в душе неудовольствием, соглашался на то, что вы, Александр Ильич, перейдете работать в Совбез. Более подготовленного человека на сегодняшний день в Генштабе в нашем нет. Любой нормальный белорус так или иначе выезжал, он видел, какого отношения к нему в любой европейской стране, он понимает прекрасно, что здесь он абсолютно бесправен. Одна из ключевых проблем у нас то, что отсутствует судебная система, она сломана. Я в шоке, год это реально много. 5 гадоў зняволення за цяжкія цялесныя пашкоджанні міліцыянту. Такі тэрмін у сучаснай Беларусі можна атрымаць лёгка, на жаль. Калі ты нават выпадковы ўдзельнік здарэння, тое, што здарылася з менчуком Віктарам Барушка, таму доказ. 32-гадовы мужчына вяртаўся з пратэснай акцыі дадому, калі яго збілі з ног і раптам за мапаўцам ён упаў на зямлю, пасля чаго апошні атрымаў пералом бярцовай косткі. Конечно, его нельзя назвать злочинцем. Я не могу видеть человека, который положил руку на Библию и сказал своим родным о том, что я вас не подводил, я действительно не совершал этих действий, которые мне вменяют. Бога верю я. Бог накажет всех. Никого не клянусь. С первого дня никому зла не желала. Никому. Ни одному человеку, участнику этого события, какое состоялось, даже те, кто издевался над сыном. Потом я никому не желала ничего плохого. Бог рассудит нас. Пасля затрымання 18 кастрычніка Віктар 12 дзён правёў у рэанімацыі. На судзе ён заявіў пра забіццё. Віну мужчына не прызнаў і пакляўся на Бібліі. А мапавец жа на судзе выступаў засакрэчана пад іншым імём і прозвішчам. Запатрабаваў 6 000 рублёў кампенсацыі ды абяцаў палову аддаць на дабрачыннасць. Гэтую палову на рахунак ужо паклалі родныя Віктара. Судовы працэс вядзе Марына Запаснік, дзяржаўны абвінаваўца Александр Романович, адвакатка Наталія Фімчык. 27 студзеня будзе вядомы вынік. Тимофей Журкевич, студэнт Віцебскага тэхналагічнага універсітэту, выйшаў на волю пасля 10 сотняў арышту. Хлопца затрымалі 16 студзеня пасля ператрусу, які сілавікі зрабілі ў яго кватэры і падчас якога канфіскавалі кампутар і тэлефон. Тимофей Журкевич распавёў нам пра прычыны затрымання і умовы адбывання арышту. Я отсидел в общей сложности 10 суток. Первые 3 из них я отсидел в следственной камере. Я был подозреваемым по уголовному делу об угрозе сотрудникам правоохранительных органов, которые исполняют свои обязанности. Вот. Потом на выходе из ИВС меня встретил участковый и вручил мне еще один протокол. И впоследствии меня в тот же день осудили и дали 7 суток. Сотрудник военной части, не помню какой, там 5524 или еще какой-то, я не помню. И вот там я видел номера телефонные какие-то, но моего номера там телефона нет, видимо, с которых писали эти угрозы ему. Вот. Но мне так кажется, что по этому делу можно любого человека привлекать, потому что, глупые люди со своих телефонов писать не будут, если захотят.
А с другой стороны, как бы, если уже вы нашли людей, которые там и фамилии были, и номера телефонов, и российские, и белорусские номера были, так что вы дергаете людей? Ну, это какая-то акт давления. Я немного боялся, думал, ну, контингент какой-нибудь соответственный будет. В основном сидят там ребята, которые немного выпивают и за мелкое хищение. Вот. Ну так, никто не обижался, все знают политических, никто к ним плохо не относится. Ну, в общем, только что скучно, мозг все время голодает, нужно чем-то его подпитывать. Вот. Чем ты там занимался? Вот в основном я занимался политизацией населения и в судоку. Вот я не умел играть в судоку, научился и теперь там играл до самого конца, до самого выхода. Политизация населения — это я? Ну, я их политизировал, своих сокамерников. Ну, они много нового узнали. Ну, они и сами как бы понимают кухню. Но вот так как-то. Ну, они тоже лояльны к нам. Анколага Надзею Пятроўскую затрымалі, калі яна выходзіла з працы. Па словах сведкі, яна ўдзельнічала ў несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве і аказала актыўны супраціў супрацоўнікам міліцыі пры затрыманні. Аднак адвакатка змагла прадставіць фота і відэаздымкі, якія даказваюць іншае. Суддзя накіраваў справу на выпраўленне і дапрацоўку, а сама Надзея сёння выйшла з акрэсціна. Спадарыня Надзея з намі на сувязі. Добрый вечар, спадарыня Надзея. Як вы сябе адчуваеце? Гэта першае пытанне. Добрый день. Спасибо. Я немножко чувствую себя уставшей, но полна оптимизма, потому что такое решение для меня совершеннейший сюрприз. Я очень удивлена, я готовилась к худшему, потому что я видела протоколы и понимала, по каким статьям и какие предполагаются наказания. В общем-то, для меня это был, наверное, наиприятнейший сюрприз за последние несколько месяцев. Ну, на жаль, гэта такая сумная неспадзянка, сумны сюрприз, бо ўсё ж такі суд паказаў, што вы былі абсалютна не вінаваты. Не то, што паказаў, але прынамсі адправіў справу на дапрацоўку і вас вызвалілі. Да. У якіх умовах вас трымалі, як вось вы перажылі гэты арышт, ці адчувалі падтрымку, вось як сітуацыя у вас развівалася на акрэсціна? Вы знаете, поскольку задержание у меня было абсолютно простым, то есть я не участвовала в санкционированном митинге, я была уверена, что в РОВД достаточно быстро разберутся и отпустят, но когда я увидела протокол, я поняла, что ситуация будет достаточно серьезной. И уже на Окрестина ко мне было какое-то повышенное внимание со стороны персонала, и, в общем-то, конечно, несоизмеримые меры содержания заключенных, особенно вот по таким статьям девушек, это не подлежит осмыслению. Это пребывание в холодной камере, достаточно, это было очень холодно по ночам. Мы были вынуждены спать подвое, потому что в камере было 13 человек на 6 коек, и это ощутимо. Одежды теплой было немного. В общем-то, конечно, и круглосуточный свет — это действительно выматывающее такое дело. Ну, як кажуць праваабаронцы, улады адмыслова ствараюць такія умовы для тых людзей палідзняволеных, якія трымаюцца вось у турмах, у ізалятарах, каб зрабіць іхнае перабыванне невыносна. Вось так, як вы кажаце. Ці вы з гэтым згодныя? Мне сложно сказать. Возможно, такие условия содержания для всех заключенных, не только для политических, но я не считала себя вообще какой-то политической заключенной. Ну, ошибка и ошибка, в общем-то, должны были разобраться. Но в компании было очень даже весело, и я чувствовала, что это приключение, да, оно было с элементами экстрима, но отнюдь не без определенных положительных впечатлений. Ну, вы вельмі пазітыўная асоба, калі вы разглядаеце тое, што адбылося як прыгоду, хоць і экстрэмальна. Спадарыня Надзея, апошняе пытанне, што збіраецеся рабіць далей? Я еще не решила. Мое дело не закрыто, оно отправлено на доработку. В связи с этим я вынуждена продолжать
отстаивать свою невиновность. И я очень признательна моему адвокату и всем друзьям, которые меня поддерживали, и близким. Это ощущалось, и это было очень важно для меня. Я буду продолжать работать, и спасибо моему руководству в медицинском центре ЛАД, которая очень тоже помогала и предоставила все видеосъемки, подтверждающие мою невиновность. И завтра я выхожу на работу. Спадарыня Надзея, дзякуй вам вялікі. Жадаем вам перадусім здароўя, вытрваласці, ну і перамогі з сістэмай, наколькі гэта магчыма у нашай сітуацыі. Усяго вам добрага. Тым часам мы застаёмся ў гэтай сумнай тэме палітзняволеных. На Акрэсціна ўжо як 3 тыдні не прымаюць перадачы афіцыйна з прычыны ковіду. Палітвязням не даходзяць лісты. Але ўсё гэта робіцца адмыслова, каб псіхалагічна ціснуць на незаконна зняволеных. Як мы можам у гэтай сітуацыі падтрымаць палітвязняў? З намі на сувязі Марына Адамович, жонка палізняволенага Мікалая Статкевіча. Спадарыня Марына, добры вечар. Добрый вечер. Калі апошні раз вы атрымлівалі нейкую інфармацыю, звестачку ці ліст ад спадара Мікалая? Ну, відаеце, навагоднія святы быў перапынак дастаткова доўгі, а потым лісты пайшлі па некалькі ў дзень, але зараз вот ізноў перапынак. Спадзявалася на сённяшні дзень, але пакуль няма ліста. Это ўжо тыдні 1,5 не было лістак больш. Наталія Хёрша дамаглася, каб ёй пачалі перадаваць лісты галадаваннем. Яна галадала, але, канешне, мы таксама ведаем, што яна грамадзянка іншай краіны, і была дапамога амбасады Швейцарыі. Тым часам галадаваннем яна дамаглася, што лісты да яе пайшлі. А ці Мікалай атрымлівае лісты, вы ведаеце? Вельмі розныя у нас былі часы, і вельмі розная была інфармацыя ад поўнай інфармацыйнай блакады на працягу ўсяго лета да больш-менш рэгулярнага ліставання пасля пераводу ў жодзінскую турму. Мікалай атрымлівае багата лістоў ад людзей. Правда, это таксама вельмі цыклічна, але ўсё ж такі лісты ідуць, іх багата, і падтрымка вельмі адчувальная. Спадарыня Марына, ў сваім фейсбуку вы напісалі допіс, дзе звярнуліся да тых усіх людзей, якія вас чытаюць і бачаць вашу старонку. Маўляў, не трэба рабіць перадачу зняволеным, палітзняволеным асабліва. Давайце патлумачым таксама нашым гледачам, чаму важна не рабіць перадачу, бо так падаецца, што гэта было бы добра. Вось мы там перададзім і то, это ж будзе цудоўна, але не зусім все так. Давайце патлумачым, як выглядае сітуацыя. Это, скажем так, не зусім так, не трэба рабіць перадачу, а перадачы можна рабіць толькі па ўзгадненню са сваякамі, я б так сказала. Але ўсё ж такі, калі палітзняволенага хочацца падтрымаць, то самай важнай падтрымкай будуць, канешне, лісты. А калі хочацца это зрабіць матэрыяльна, то вельмі грунтоўна было б зрабіць ім, напрыклад, грашовы перавод. Это просты звычайны паштовы перавод, яго можна рабіць і ў следчыя ізалятары, і ў калоніі, то бок месцы, дзе адбываюцца пакаранні. Ну, я, можа, крышку адхілюся, просто скажу, што ёсць вельмі розныя падыходы. Ёсць людзі падследныя, якія знаходзяцца пад вартай, і ёсць людзі асуджаныя, якія адбываюць так званае пакаранне. Там і нормы перадач, пасылак вельмі розныя, і падыходы да іх адпаведна. Калі чалавек знаходзіцца так пад следствам, альбо яго прысуд яшчэ не ўступіў у законную сілу, яму можа быць перададзена да 30 кілаграмаў перадач на месяц, плюс до 10 кілаграмаў, вот зараз у сувязі з ковідам, это так званая медыцынская дадатковая перадача гародніна і садавіна. Гародніна толькі чэснок і цыбуля, а садавіны, яблыкі, лімоны і апельсіны. І перадаць іх можа любы чалавек. Але все ж таки звычайна сваякі разлічваюць на тое, каб перадаць чалавеку тое, што яму абсалютна неабходна. Калі перадачы і шмат перадач прыносяць людзі, якія не ведаюць аб гэтых канкрэтных патрэбах, то вельмі часта апынаецца, што прыйшлі сваякі з абсалютна неабходнымі рэчамі, а ліміт на гэты месяц ужо выбраны. Чалавек атрымаў шмат, багата перадач, але это не тое, чаго ён чакаў, і што там клапатліва, і з увагай, і з, скажем так, ад сэрца збіралі для яго сваякі. Затое ў гэтай сітуацыі ёсць такая абсалютна унікальная мажлівасць падтрымаць зняволенага. Гэта бандэролі і перадачы. Бандэролі і перадачы на
к этой стадии не уваходят у вот эту вот норму 30 килограмм. А што можа Любой быць у человек гэтай бандаролі? Ці там можна пакласці все, што заўгодна можна выслаць? Ці таксама ёсць нейкія абмежаванні? Это обумовлено, скажем, агульными правилами и списом дозволеного у передачки, але это для подследных достатково широкий перелик у параўнанні, я маю на увазі з адміністрацыйна арештаванымі. Это может быть и мясо, и сало, сыровяленое, альбо сыровенженные килбасы, сало, мясо. Это может быть сыр твердый, это может быть любая пячэнне, хлеб, это может быть там вафли, зефир, ну то бок салодкае. А калі мы говорим про перадачы, то я б найбольш раіла, конечно ж, акцентаваць увагу на агародніне, на садавіне. Агародніна — это помидоры, перец, морква, редис, салата, гуркі, ну то бок цибуля, часник. Садавіна таксама дастаткова абмежавана, але это яблыкі, грушы, мандарыны, апельсины, лимоны. Усё тое, у чым ёсць вітаміны, адным словам, правда? Конечно, Тое, конечно. чаго так не Безумоўна, хапае людзям. сухафрукты. Так, безумоўна, сухафрукты, але варта улічваць, што чарнасліў не прымуць і рызынкі не прымуць ні пры якіх, скажем так, абставінах, і не прымуць сушаныя так званыя ягады, то бок там журавіна, вішня, яе не прымуць таксама. Так что это в основном курага, фінікі, вот такое. І, канешне, арэшкі. Можна перадаць алей. Это таксама важна. Тут, ну, льняны, напрыклад, алей, аліўкавы алей, тое, што ўтрымлівае гранічна неабходныя поліненасычаныя тлустыя кіслоты. Так што, ну, як бы выбор ёсць. Кава, безумоўна, гарбата. Да, ну нельга домашнюю хатнюю выпечку, нельга там всякая здоба, у якой ёсць начинки, і нельга семечки. Вот это для мяне абсолютно незразумела, тому что ну, орехи можно, любые практично, а вот семечки, ни кунжут, ни сланечник, я не ведаю, якія меркаванні тут. Спадарыня Марына, дзякуй вам за ваши вельмі каштоўныя парады. Мы, канешне, все памятаем таксама і пра спадара Мікалая, і пра іншых 180 палітзняволеных, вызвалення якога дамагаецца уся Беларусь, а таксама міжнародная супольнасць. Хоць, канешне, апошнімі днямі была ўвага вельмі скіравана на Ігора Лосіка, і мы цешымся, што ён спыніў галадаванне. Гэта азначае, што ён можа выжыць. Вось, але тым часам мы памятаем пра ўсіх палітзняволеных. Усяго вам добрага, трымайцеся. Можно еще одно слово? Конечно, давайте. Кроме признанных так званых палітзняволеных, у нас больше за 750, ну, агулам больше за 700 человек как минимум знаходятся за кратами, и я абсолютно перакананая, что все яны маюць право на такую ж увагу грамадства, як і люди, якіх уже признали палітзняволеными, и что яны будут признаны такими поздней. И что тычыцца Ігора Лосіка, я вельмі прашу не памяншаць увагі да яго сітуацыі, бо стадыя выхаду з галадоўкі, яна найбольш складаная. І калі грамадства супакоіцца, то Ігор можа мець проста праблемы далейшым са здароўем. Я лічу, што мы проста мусім настойваць, каб яго перавялі ў бальніцу і каб яго выводзілі з галадоўкі прафесійна. Шановныя беларусы, не спыняйцеся, настойвайце на тым, каб вызвалілі Ігора Лосіка, таксама іншых палітзняволеных. Гэта былі парады ад жонкі Мікалая Статкевіча. Спадарня Марына Адамовіч, дзякуй вам вялікі, усяго вам добрага. Тым часам мы застаемся ў гэтай тэме, і вось праваабарончы цэнтр «Вясна» прэзентаваў даклад «Адміністрацыйны арышт у Беларусі 2020 як інструмент парушэння правоў чалавека». Ён быў зроблены на падставе апытання больш як 500 затрыманых. Праваабаронца Павел Сапелка распавядае пра парушэнні, з якімі сутыкнуліся ў изолятарах арыштаваныя паводле адміністрацыйных артыкулаў. Большинство из тех, кто был наказан административным арестом, был наказан впервые. То есть там порядка 90 с лишним процентов тех, кто попал на сутки, они попали туда впервые за выражение своего мнения и за участие в мирном собрании. Была еще очень страшная цифра, на мой взгляд, это четверть из тех, кто прошел через места административного задержания и ареста, после выхода из изоляторов жаловались либо на то, что они получили вирусную инфекцию, либо на то, что им диагностировали ковид. Почему мы собрали это в
в одно количество, потому что многие из тех, кто был твердо уверен, что это ковид, у них или не было возможности провести анализ, или они просто не хотели его проводить. Ну, на мой взгляд, это уже само по себе нормально показывает ситуацию в изоляторе. Беларускі хельсінскі камітэт і праваабарончы цэнтр «Вясна» канстатуюць стасаванне катавання ў Беларусі. Праваабаронцы папрасілі камітэт ААН супраць катаванняў накіраваць ураду Беларусі свае пытанні, бо вядома, што саму «Вясну» ці беларускі хельсінскі камітэт, так званы ўрад, слухаць не будзе. Пытанняў 80, а сам даклад будзе прадстаўлены на 70-й сесіі камітэту супраць катавання ААН. І з намі на сувязі з Менску старшыня беларускага хельсінскага камітэту Олег Гулак. Спадару Олег, добрый вечер. Так, прывітанне ўсім. Давайте назовем, вось вы там вызначылі 80 пытанняў да ўраду, але вось можа так скажем топ-5 самых галоўных, на вашу думку, давайте агучым для наших гледачоў. Ну тут ведаеце, важна разумець, што гэтыя пытанні яны тычацца не толькі выключна сённяшняй сітуацыі і гэтых самых таких яркіх праблемаў, которые мы зараз усе назіраем. Гэта ўсё ж такі пытанне ў кантэксце даклада аб выкананні канвенцыі супраць катавання, і там сістэмныя пытанні, которые тычацца ўсёй сістэмы супрацьдзеяння катаванням у розных кантэкстах, у розных аспектах. Вось, таму там, насамрэч, шмат рознага, а, канешне, самае галоўнае – гэта механізмы, пытанні, которые тычацца механізмаў супрацьдзеяння катаванням. Гэта, перш за ўсё, пытанні пра тое, наколькі рэальна можна абараніць свае правы скаргамі ў суд, наколькі ўвогуле ёсць магчымасць з гэтымі катаваннямі разбірацца. Бо пакуль не будзе інструментаў супрацьдзеяння, гэта сістэма будзе аднаўляцца і працягвацца. Спадар Олег, на хвіліначку прапаную аддаць голас Мінчукам, бо мы запыталі, ці існуюць у Беларусі праблемы з правамі чалавека, якія прыклады вы можаце прывесці. Вось на вуліцах Менску мы запыталі мінаков, давайте паслухаем разам іх адказы, я вас папрашу пракаментаваць потым. Так, тут у нас на дворе вероятно, такое... можно отметить сразу нарушение прав свободы слова, потому что последние события показывают беспрецедентное давление на прессу. Право, наверное, на защиту, потому что отбираются на юридическую защиту, потому что у многих адвокатов, которые выступают на стороне оппозиции, отбираются аккредитации. С правом на свободу слова, я думаю, опять же, очевидно, что нас закрывают некоторые СМИ, негосударственные. Это, в принципе, нарушает право на свободу слова в этой стране. Но что еще? Право на волеизъявление. Ну, та же самая ситуация. Многие люди не могут высказаться. Право на здоровье. У людей нет прав. Никаких. Любой нормальный белорус так или иначе выезжал, он видел, какого отношения к нему в любой европейской стране, он понимает прекрасно, что здесь он абсолютно бесправен. Одна из ключевых проблем у нас то, что отсутствует судебная система. Она сломана полностью. То есть мы не можем на нее полагаться больше. То есть что бы ты ни пытался сделать, ты никогда не можешь быть уверен, что у тебя это получится, потому что придут люди, которые это все не дадут тебе это сделать. Там, милиция какая-нибудь. Они нарушат все законы, и суд станет на их сторону. И все. И что бы ты ни пытался сделать, это будет работать по одной и той же схеме. К сожалению, нигде, ни в одной стране, ни в нашей маленькой Беларуси, ни в огромной России, ни вообще на всей планете никто никогда не будет защищать права каких-то бедных, несчастных, у которых нет денег. И везде все одинаково. Шмат людей з гэтым зараз сутыкаецца, прычым гэта розныя людзі, людзі розных сацыяльных кругоў гэтаксама. Прычым шмат інтэлігенцыі, шмат вельмі пісьменнікаў, людзей культуры, людзей навукі. І гэта просто на гэта нельга глядзець. Спадар Олег, вось папрашу вас пракаментаваць, ці беларусы дастаткова добра арыентуюцца ў тым, якія правы ў нас парушаюцца? Я думаю, что мы побачили, в принципе, достатково такі рэпрэзентатыўны зрэз думак
людей адносно правоў чалавека, таму што мы бачым тут і даволі абазнаных людзей, добра абазнаных. І вот жанчына гаварыла, што паўсюль так і нічога зрабіць нідзе немагчыма. Розныя думкі, розны ўзровень, канешне, падрыхтаванасці ў людзей і разумення, жадання разбірацца ў праблеме, як і, в прынцыпе, з іншымі праблемамі. Вось. Але, канешне, мы бачым, што людзі гавораць большасцю перш за ўсё пра тое, што актуальна зараз. Про тое, што яны адчулі пазбаўленне свабоды слова, свабоды магчымасці выказаць сваё меркаванне. Гэта тое, пра што зараз паўсюль пішуць, паўсюль галоўныя галоўныя навіны, галоўныя праблемы. Цікава, што якраз катаванні прагучалі менш, но тут таксама можа быць яшчэ спецыфіка тэрміналогіі. Вось. Ну і ўсё ж такі гэта галоўнай тэмай было крыху раней, калі тысячы беларусаў подвергаліся гэтым катаванням у розных формах і ў розных месцах. Вось. Ну, але людзей гэта непакоіць, это відавочна. Праблема правоў чалавека. Дакладна так. Я думаю, што зараз ужо існуе вельмі мала людзей, якія не сутыкнуліся з парушэннямі ўласных правоў у якой-то не было форме. А вось над чым зараз працуе беларускі хельсінскі камітэт? Вось ваш галоўны накірунак, акрамя таго, што вось вы падрыхтавалі гэты дакумент для ААН, для камітэта супраць катаванняў у ААН. Вось над чым яшчэ вы зараз працуеце? Што вы можаце расказаць? Ну, я б сказаў, што тут все-таки важна памятаць пра тое, што у нас зараз актыўнае ўзаемадзеянне і такая кааліцыйная праца з усімі, з шырокім кругам праваабарончых арганізацый. І тут ёсць пэўная спецыялізацыя, пэўнае фокусіраванне розных арганізацый на розных праблемах, і такім чынам мы дапаўняем адзін аднаго. Вось. Мы, акрамя таго, што спрацуем з гэтымі праблемамі, мы таксама зараз фокусуемся яшчэ на правах людзей, которых пераследуюць на працы за іх палітычныя перакананні, за іх актыўнасць палітычную. Вось. І гэта ў кантэксце таго ж самага бізнеса і правоў чалавека, ролі і адказнасці кампаній за тое, што як яны сябе паводзяць у адносінах да людзей. І праца з гэтымі міжнароднымі інструментамі. Ну, в прынцыпе, шмат людзей звяртаецца па дапамогу в канкрэтных сітуацыях, которых терпяць. Вот зараз людзі ідуць, расказваюць пра тое, што іх прымушаюць падпісваць лісты аб тым, што адносна санкцый, што гэта ўсё... Так. Пра гэту тэму мы яшчэ сёння закранем акурат у студыі Белсат, бо сапраўды гэта таксама адно з парушэнняў правоў чалавека. Ну, это новае, жыццё пакідае такіх парушэнняў літаральна кожны дзень. Літаральна кожны дзень. Шаноўнае спадарства, мы нагадаем вам, каб вы звярталіся да праваабаронцаў, бо сапраўды яны могуць вам дапамагчы ў складаных сітуацыях, ці прынамсі зафіксаваць тыя парушэнні, якія здараюцца з вамі. Спадару Олег, дзякуй вам вялікі. Вось мы выцягнулі вас у такі мароз. Мароз, але ўжо так снегам замятае. Снегам замяло вас. Так што дзякуй вам за вашу трываласць, за тое, што вы згадзіліся з намі паразмаўляць. Усяго вам добрага. Шчасліва. Тым часам Александр Лукашенко прызначыў кіраўніком каналу СТВ Кірыла Казакова і заўважыў, што на канале з'явілася шмат новых талковых і патрыятычных асобаў. Сам жа Казакоў пасля прызначэння заявіў, што галоўная задача каналу праўдзіва паказваць тое, што адбываецца цяпер у Беларусі. Як працу СТВ ацэньваюць беларусы? І ці яны сапраўды распавядаюць праўду, мы запыталі у жыхароў Менску. Значит, телеканал СТВ, отвечу, что мне нравится, замечательный. Там больше правды говорится. Не то, что там говорится где-то там, В Белсате, правда, говорится много. Я его, если честно, стараюсь не смотреть, потому что у меня портится настроение. Такое количество вранья – это просто преступление. Я не знаю, что о себе думают эти люди потом.
но вообще так врать нельзя. Я не знаю, что у них на уме, особенно когда сменится власть, куда они побегут. Но они ужасные вещи говорят. То, что БЧБ, флаг – это фашистский, или, ну, это неправильно. Потому что, если уже логически исходить из того, что в 1994 году Александр Григорьевич принимал присягу под этим флагом, то, получается, главным фашистом был в 1994 году. Я не считаю, что Зарёнок это вообще какой-то серьезный журналист. Я не считаю, что кто-либо вообще может привести какие-то аргументы в пользу того, что он занимается журналистикой. Это чистой воды пропаганда, и тот факт, что это показывают по государственным каналам, это неприемлемо в стране, которая находится географически в центре Европы. В принципе, в цивилизованной стране такого бы, простите, за оскорбление телеведущих, да, телеведущего Озаренка уже бы вообще нужно было посадить в тюрьму за оскорбление. Да, у нас же садят в тюрьму, да, за оскорбление чести и достоинства президента. На 2 года недавно человека посадили, да, домашней химии. Ну, как бы этого человека тоже, думаю, пора было бы посадить за решетку, как бы объективно говоря. Телеграм-канал читаем. Читаем, что там более правдивая информация. Яшчэ адзін вынік кадравых перастановак. Новы дырэктар Гродна Азот. Месца Ігора Бабыра заняў былы віцэ-прэм'ер Ігор Ляшчэнка. Падобна старога дырэктара прадпрыемства так пакаралі за страйкі. Ці гэта так? Паразмаўляем з лідарам стачкаму Азоту Юрыем Рававым. Добрый вечар, Юры. Вось як вы ўзгадваеце старога дырэктара Юрыя Бабыра? Ігор Бабыр быў такі ўжо чалавек ва ўзросце, яму гэта давалася цяжка. Пасля тых мітынгаў і калі мы абвясцілі свае патрабаванні каля завода кіравання, гэта далося яму цяжка, вызывалі хуткую і, напэўна, ён ужо быў не гатовы да нейкіх змен і кантраляваць гэтую сітуацыю, і прасіўся ён ужо даўно, каб сысці на пенсію. Але вось разговоры пра персону Ляшэнка ўжо шлі нейкім цягам часа. І гэта нейкае такое ўзмацненне, каб кантраляваць людзей. Лукашенко казаў пра тое, што ніякіх шатаній. А Ляшэнка кажа, ну так, мы і азотны комплекс павінны будаваць. Але вось можна пабачыць, што хвалюе паперш Лукашенка. Гэта тая актыўнасць, як людзі прагнуць да волі. Так, я, можа, зачытаю цытату. Гэта вельмі важнае прадпрыемства, стратэгічнае. Мы шмат казалі пра тое, што нейкіх бадзянняў на гэтым прадпрыемстве быць не можа, бо не дай бог, што здарыцца, зараза накрые ўсю Берасці, так што рассаднік заразы у вас там. Таму павінна быць там самая жорсткая дысцыпліна, не толькі тэхналагічная, але і ў арганізацыйным плане. Вазьміцеся за гэта. То бок гэта рэальная, фаз, так, што каманда на зачыстку ўсёй гэтай актыўнасці, якую вось вы таксама разводзіце. Вось калі Лукашенко кажа пра нейкую небяспеку ў экалагічным плане, то трэба было спыняць вытворчасць яшчэ 26 кастрычніка, таму што з гэтага часу пачаліся недахопы тэхналагічнага персаналу і нягледзячы ні на якія інструкцыі, як павінна працаваць, вытворчасць працавала, і ўсе зразумелі ў той момант, што гэта палітычнае рашэнне, і бяспека людзей не хвалюе Лукашенка. Ну, канешне, яго хвалюе, Лукашенко хвалюе тое, што людзі на Гродна Азот больш за другіх буйныя. Ну, можа, не буйныя, актыўныя, скажам. Вы ж там не буянілі, вы проста паказвалі, што маеце сваё меркаванне на тое, што адбываецца. Людзі яднаюцца ў праўзвяз незалежны. Колькі зараз людзей? Больш за 500, і ўжо нейкія персоны пачалі выслужвацца перад Ляшэнка, ўжо падалі запыт, колькі, якія людзі. Хачу перавядаць прывітанне камерцыйнаму дырэктару, намесніку Ляшэнка Балябіну, які шукае гэтую інфармацыю. Ну, гэта актыўнасць яе ўжо нічым не спыніць. Гэта барацьба з ветранымі млынамі. Ну, я разумею, з Азота звольнілі, здаецца, 30 чалавек, так? Ці як выглядае зараз сітуацыя? Калі лічыць з жнівеньскіх падзей, то больш за 40 асоб, 43, калі мне не змяняе памяць. 43 асобы, гэта частка людзей была вымушана звольніцца
пад ціскам, а частка далучылася да страйку 26 кастрычніка, і яны звольнены. Але весь час все змяняецца. І калі мы лічылі, што мы зараз не будзе ніякага актыва на заводзе, з'яўляюцца новыя людзі з добрымі галовамі, якія хацяць дапамагаць, дапамагаюць па самым розным накірункам у працы на Азот, каб мы былі больш падрыхтаваныя. Таму што, разумееце, вся гэта блытаніна, якая была ў жніўню, калі гэта будзе зараз, а напэўна будзе, яшчэ будзе народу час для таго, каб выказаць сваё слова. Мы ўжо больш падрыхтаваныя да гэтага. Мы ведаем, што мы павінны рабіць. Але патрэбна воля людзей, і каб яны не баяліся. А які вось зараз кадравыя недахопы на Азоце? Ці сапраўды так моцна бракуе персаналу? Моцна бракуе, таму што нават у карпаратыўным выданні, які ўзначальвае былы супрацоўнік КДБ Бараўкоў, шукаюць тэхналагічны персанал. Такога не было ніколі. Таму што быў конкурс з людзей, якія прыйшлі з універсітэта, з тэхнікума. Там у кадрах былі нейкія сшытачкі, каго трэба запрасіць. А каб так гэта шукалі людзей, не было. Даходзіць нават да сварак у нейкіх цэхах паміж сабой, бо людзі разумеюць, калі я стану на месца таго, хто далучыўся да страйку, я штрайкбрэхер. І калі я не маю волі гэтага зрабіць, то я не мушу ісці туды. Людзей шукаюць па аб'явам. Такога не было ніколі, каб тэхналагічны персанал так шукалі. І гэта аб чымсьці сведчыць. І гэта сведчыць таксама пра тое, што ёсць пэўная салідарнасць сярод працоўных, што, як вы кажаце, людзі не хочуць станавіцца гэтымі штрайкбрэхерамі на сваім уласным прадпрыемстве. Канешне, не. Таму што все разумеюць, як гэта выглядае, калі ты на лёсе свайго калегі, які зрабіў гэты крок, робіш сабе кар'еру. Непрыгожа гэта, слаба кажучы, і калектыў дае адчуць гэта тым людзям, якія пытаюцца змяніць на месцах, далучыўшыся да страйку. Дзякуй вам вялікі. Будзем сачыць і далей за тым, як будзе працаваць Ігор Ляшенка на Гродна-Азоце, а таксама за тым, як развіваецца стачка. Тым часам вы можаце не проста назіраць за тымі падзеямі, якія адбываюцца ў нашай краіне, і маўчаць. Вы маеце цікавыя фотаздымкі альбо відэа, абавязкова дзяліцеся гэтай інфармацыяй, гэтымі матэрыяламі з Белсатам, дасылайце файлы ў нашай сацыяльнай сеткі, у тым ліку ў Тэлеграм-бот. Зрабіць гэта вельмі проста. Глядзіце інструкцыю, дзяліцеся апошнімі падзеямі з нашымі гледачамі. Маеш навіну? Падзяліся з намі праз чат-бота ў Тэлеграме. Зайдзі ў Тэлеграм. Разгарні канал Белсат. І націсні зверху на назву. Абяры Белсат-бот і дашлі паведамленне. Чарговы кадравы скразняк прадзьмуў па калідорах улады. Горадні Азот узначаліў Ігор Ляшенка, уже ў гэтым абмеркавалі ў студыі. У берасці новым губернатарам стаў Юрый Шулейка, раней быў памочнікам Лукашэнкі па Гомельскай вобласці. Васіль Герасімаў узначаліў камітэт дзяржкантролю, а Александр Вальфовіч прызначаны дзяржсакратаром Савета бяспекі Беларусі. Кірыл Казакоў стаў кіраўніком канала СТВ. Які сэнс у гэтых перастаноўках? Усё гэта мы абмяркуем з Александром Пласкавіцкім, былым працаўніком адміністрацыі прэзідэнта. Добрый вечар, спадар Александр. Добрый вечер. Ці вас здзівілі сённяшнія перастаноўкі, якія выканаў Александр Лукашенко? І якія яны маюць сэнс? Вы не поверите, но немножко удивили. Давно уже со времен Бурбонов говорят, что революция их ничему не научила. Лукашенко она научила еще меньше.
Он решил вернуться к прежнему стилю кадровых перетрусов и производит их в прежнем стиле. Он думает, что если он будет вести себя как раньше, так и все остальное станет как раньше. Это, как учил нас товарищ Карл Маркс, все равно, что выходить с зонтиком на улицу в надежде, что пойдет дождь от этого. Ну, мы разумеем, што, канешне ж, дождж ад самага парасона не пойдзе. Тым часам тады запытаю інакш. Што хацеў паказаць Александр Лукашенко, робячы гэтыя перастаноўкі? Бо так з вашага адказу выглядае на тое, што гэта быў такі піар-крок, так? Проста паказаць, што Лукашенко штосьці яшчэ можа. Я думаю, что показать было не главной его задачей. Главной его задачей было вернуться к любимому стилю жизни, когда можно время от времени собирать каких-то людей, мало ему знакомых, и делать вид, что он в этом государстве все кадры назначает. Буквально днем и ночью старается для народа, чтобы у него были хорошие руководители. Но судя по тому, как это сегодня происходило, когда он высшим должностным лицам, в первую очередь госсекретарю Совбеза, рассказывал, что вы, наверное, системный и знающий человек. Но говорил это не потому, что знает этого человека, Александра Григорьевича II, а потому, что тот работал в Генштабе. Из этого Лукашенко и сделал вывод, что это хороший кадр. Это ли не доказательство того, как на самом деле проводится кадровая политика? Но Лукашенко нравится вот так вот очень часто появляться и делать вид, что он в этом государстве очень хорошо занимается кадровой работой. Ну, фактычна, тое, што адбылося сёння, гэта былі кадравыя перастаноўкі. Проста адныя фігуры перасунулі там на нейкія іншыя пазіцыі, але сума сумарум нічога не змянілася. Ці азначае гэта, што Александр Лукашенко адчувае кадравы голад, што не хапае рэальна людзей, якія былі бы гатовыя заняць нейкія адказныя пазіцыі ў Беларусі? Я уже отвечал сегодня на этот вопрос, поэтому повторюсь. Кадровый голод бывает у того, кто на самом деле реально напряженно занимается работой. Ему действительно нужны высокопоставленные специалисты самого высокого уровня. Тот же, кто имитирует работу по всем направлениям, ни в каких кадрах не нуждается. И в данном случае, заметьте, и должность госсекретаря, и должность председателя комитета госконтроля, и должность всех остальных лиц, сегодня назначенных или согласованных, пустовали достаточно долго, и никто в нашем государстве даже не заметил, что эти должности пустуют. Это ли не доказательство того, что на самом деле эти кадры и не нужны никому? А раз нет нужды в кадрах, то какой тем более может быть кадровый голод? Што гэта кажа пра стан нашай дзяржавы? Тое, што доўгі час пэўныя пасады могуць быць нават пустымі і на нішто гэта не ўплывае. Вось які дыягназ можна паставіць нашай краіне праз гэта? Я думаю, что и на сегодняшний день как никогда ярко видно, что вся наше государство все больше и больше последние годы особенно превращалось в имитационное. И сейчас, когда мы столкнулись с серьезными проблемами, с одной стороны, дотационная экономика исчерпала свои резервы и вот-вот сдуется от того, что дотаций больше не поступает, по крайней мере, в жизненно необходимых ей размерах. Наша государственная система превратилась в какую-то систему полной безответственности. И в это время, когда на самом деле нужно решать важные, серьезные проблемы, вот этот имитационный характер правления, который демонстрирует Лукашенко с самого начала, и который в самом начале был заметен очень умным людям, к сожалению, не мне. Я, к сожалению, достаточно долго заблуждался и думал, что Лукашенко реально чем-то там руководит. Так вот, на сегодняшний день вот этот имитационный характер управления как никогда пагубен для нашего государства. И чем раньше все, кто в этой системе находится, и прежде всего Лукашенко, поймет, насколько вредно заниматься имитацией вместо реальной работы,
тем лучше. Но, к сожалению, надеяться, что они поймут, не приходится. Поэтому приходится ждать, что наш народ, показавший достаточную способность к самоорганизации, достаточно быстро воспитает и лидеров, которые этот народ поведут в нормальное светлое будущее, преодолевая реальные проблемы, а не надуманные всякие проблемы создания типа народного собрания. Спадарю Александр, а вось на вашу думку, ці хтосьці з тых людзей, якіх сёння Александр Лукашенко прызначыў, мог бы шчыра сказаць Александру Лукашэнке: Александр Григорьевич, вось вы не правы, давайте штосьці зменім, вось ці хтосьці з іх быў бы здольны наважыцца на вось такое адкрытае, ну не то што не падпарадкаванне, але прынамсі шчырасць у дадзенай сітуацыі? Я думаю, что государственные чиновники, особенно нынешней генерации, достаточно хорошо усвоили принцип. Не говори ему ничего, а потом иди и делай, что считаешь правильным. Другой вопрос, что когда на сегодняшний день профессиональные качества совсем не ценятся, а ценятся качества вроде преданности, то эти люди, скорее всего, пойдя и начав поступать по этому принципу «делай, что считаешь нужным», к сожалению, будут считать нужным что-нибудь такое, что является игрой в бирюльки, а не на самом деле госуправлением. Спадар Александр, дзякую вам. На жаль, гэты дыягназ сумны і ну, шчыры, праўдзівы. Вось. Вельмі спадзяемся на тое, што ўсё ж такі калісьці наша дзяржава будзе кіравацца тымі людзьмі, якія не будуць імітаваць працэс, а рэальна пачнуць займацца тым, што патрэбна. Дзякую вам вялікі за По крайней размову. мере, к этому все идет семимильными шагами, поэтому со своей стороны смею вас заверить, что мы достаточно быстро придем к тому, что нужно. Другое дело, что это будет, конечно, трудно, и еще самые большие неприятности ждут нас впереди, к сожалению. Но, надеюсь, они будут не очень долгими. Спасибо и вам за внимание. Дзякуй вялікі. Мы таксама разумеем, што без цяжкасцяў немагчыма нешта змяніць. З намі на сувязі быў Александр Пласкавіцкі, былы працаўнік адміністрацыі прэзідэнта. Дзякуй вам вялікі за каментар. Тым часам прапанова, ад якой нельга адмовіцца, праўладная федэрацыя прафсаюзу Беларусі пачала збор подпісаў працаўнікоў бюджэтнай сферы пад зваротам на адрас міжнароднай арганізацыі працы. У лісце патрабуюць адмяніць эканамічныя санкцыі еўразвязу супраць уладаў Беларусі. А што самае цікавае, сведчанне, што Федэрацыя прафсаюзу Беларусі прымушае гэты ліст падпісваць. Як вы ставіцеся да прапановы Федэрацыі прафсаюзаў падпісваць вось такі калектыўны, быццам бы адкрыты ліст супраць санкцыяў? І як вы ставіцеся да саміх санкцыяў, мы запытали у жыхароў Магілёва. Я за чиновников вступаться не буду. Их слишком много развелось. Я лічу, што кожны чалавек павінен сам рабіць свой асабісты выбар, як яму ставіцца да гэтага, да санкцый і гэтак далей. Пака няма ніякіх вынікаў гэтых санкцый, я не бачу. Таму галоўнае, каб просто люд не пастрадаў ад гэтага. Вось. А так, санкцыі, ну, магчыма, и идут на корысть справы. Конечно, надо выступать супрать этих санкций, естественно, потому что это наш действующий президент, и мы сейчас живем, и благодаря ему, слава богу, у нас мирное небо, есть работа и кусок хлеба. Я сегодня подписала. Но я думаю, что это неправомочные действия, поэтому... Почему мы должны страдать? Я не считаю, что Евросоюз имеет право вообще выставлять Республике Беларусь какие-то санкции. Все наши внутренние дела – это исключительно наши внутренние дела. Мне без разницы, я никак к этому не отношусь ни за, ни против. Санкций, наверное, не должно быть, потому что мы должны что-то, товарооборот должен, например, тот же идти. Что-то должно продаваться, что-то должно покупаться, поэтому санкций быть не должно. Мне кажется, внутреннее все-таки. Понимаете, дело, и пускай у себя разберутся немножко, а потом уже нам дают советы и применяют какие-то санкции. А з намі на сувязі спадарня Вольга Харламова, палітолог. Добрый вечер, спадарня Вольга. Добрый вечер. Вось пра што сведчыць ну, гэты прымус падпісваць калектыўны гэты ліст супраць санкцыяў? Ці гэта азначае, што гэты санкцыі так баляць уладам і што ўсё ж такі яны трапілі у вось гэту ахілесаву пяту уладаў? Я б сказала, што наўрад ці гэта такі наўпрост прымус. Хутчэй за ўсё прымус гэта адзінкавыя выпадкі, а збольшага гэта жорсткае тлумачэнне
і выстаўленне рамак, якія просто падпіхваюць да прыняцця пэўнага рашэння, да падпісання вось гэтага зварота. І, калі казаць наконт ахілесавай пяты, я б не называла гэта ахілесавай пятой. З аднога боку, гэтыя санкцыі супраць юрыдычных асобаў для беларускіх уладаў з'явілись своеасаблівым падарункам. Потому что мы разумеем, что экономика Беларуси зараз не ў самым лепшым стане, не ў самых лепшых умовах. І санкцыі, якія прынятыя, яны даюць магчымасць прадэманстраваць крайняга. Гэта віна не дзяржавы, гэта віна не ўладаў, гэта віна не 26 год кіраўніцтва асобна ўзятым чалавекам. Гэта віна Еўразвяза, які ўводзіць санкцыі, і гэта віна тых асобаў, тых палітычных лідараў, якія гэтыя санкцыі патрабуюць. То есть, з аднога боку, гэта проста такі падарунак пасля навагодні уладам і магчымасць перакласці віну і перавесці адказнасць на таго, хто па вялікім рахунку да той сітуацыі, у якой зараз ёсць Беларусь, эканамічная сітуацыя, ніякага дачынення не мае. То бок гэты ліст, гэта хутчэй такая таксама імітацыя дзейнасці, што мы хоць нешта зрабілі, быццам бы мы баімся, але нерэальная баязнь. Тым часам чакалася, што на пачатку году будзе прынятае пашырэнне санкцый, вось так званы 4-й пакет. Ці вядома нешта болей? Паводле Валерыя Кавалеўскага, прадстаўніка Святланы Ціханаўскай у замежных справах, у вонкавых справаў, варта чакаць ужо у лютым. Якія гэты санкцыі, які павінен быць гэты 4-й пакет санкцыяў паводле вас, спадарня Вольга? Санкцыі мусяць тычыцца перш за ўсё фізычных асоб. Прычым не толькі першых і каля першых асобаў, не толькі тых, каго мы пастаянна бачым па тым жа самым тэлевізіі. Гэта у тым ліку санкцыі, гэта спіс, у які мусіць патрапіць у абавязковым проста парадку і суддзі, якія прыймаюць рашэнні, з якімі мы сутыкаемся. Гэта непасрэдныя выканаўцы гэтых рашэнняў. Спіс, безумоўна, мусіць пашырацца, але гэты спіс мусіць пашырацца не ў накірунку юрыдычных асобаў, а ў накірунку фізычных асобаў. Бо і палітычна, і тэхнічна ўключэнне ў спіс юрыдычных асобаў цягне за сабой досыць складаныя, шматузроўневыя наступствы, якія не ў апошнюю чаргу невыгодныя апазіцыі у тым ліку. Мы ведаем таксама пра выпадкі таго, калі ўключаюць пэўную кампанію санкцыйны спіс, то потым яна хутка перапісваецца і фактычна працягвае весці сваю дзейнасць, але ўжо пад іншай назвай. Як варыянт. І насамрэч юрыдычныя асобы, асабліва юрыдычныя асобы, якія прыбліжаныя і якія рыхтуюцца да таго, што іх уключаць у гэты спіс, яны маральна падрыхтаваныя і ім не патрэбна шмат часу дзеля таго, каб пераарыентавацца, дзеля таго, каб перапрафіляваць працу, і праз досыць кароткі тэрмін яны, ў прынцыпе, працуюць на тых жа самых умовах і з тымі ж самымі наступствамі. Але ёсць супрацоўнікі, ёсць сем'і супрацоўнікаў і ёсць магчымасць шантажаваць гэтых супрацоўнікаў тым, што у вас праблемы, і гэтыя праблемы будуць пашырацца, і вінаватыя ў гэтых праблемах тыя, хто заклікае да таго, каб уносілі ў санкцыйныя спіскі юрыдычныя асобы. Таму атрымліваецца, што гэта сапраўды такая гульня ў свае, пэўным чынам, гульня ў свае вароты.
Спадарня Вольга, крышачку закрынем таксама іншую тэму, бо сёння Роман Галоўчынка накіраваўся ў Маскву, дзе сустрэўся з расійскім прэм'ер-міністрам. Ну, быццам бы там нічога такога суперсенсацыйнага не адбылося. Тым часам, на вашу думку, ці важны гэты візіт і які, ну вось, што засталося па-за камерамі, па-за гэтымі прэс-рэлізамі, навошта Галоўчынка паехаў у Маскву? Якая важнасць, які сэнс гэтага візіта? Мы бачым не ў апошнюю чаргу праз сродкі масавай інфармацыі і беларускія, і расійскія. Расія і Беларусь усімі сродкамі дэманструюць сваю еднасць. Расія дэманструе падтрымку Беларусі на ўсіх накірунках, па ўсіх пытаннях. І такім пацверджаннем, апошнім пацверджаннем такой падтрымкі было мерапрыемства ў Савеце бяспекі, калі прадстаўніцтва, калі дэлегацыя Беларусі і дэлегацыя Расійскай Федэрацыі выступалі адзіным фронтам супраць прадстаўнікоў апазіцыі і супраць дэлегацыі тых краінаў, перш за ўсё Эстоніі, якія ініцыявалі гэтую сустрэчу. І сённяшні візіт, ён таксама візіт-дэманстрацыя. Візіт-дэманстрацыя таго, што мы разам, у нас ёсць агульныя пляны, і ніякія знешнія і ўнутраныя падзеі, яны не здольныя сапсаваць вось гэтыя сяброўскія, братэрскія адносіны і тую будучыню, да тыя перспектывы, якія бачыць урад Беларусі і Расіі. Вялікі за ваш каментар. Нашым госцем была палітолог Вольга Харламова. Всього вам добрага. Побачення. Шановне спадарства, тым часам сёння 171 дзень пратэсту, а беларуская дыаспара ў Санкт-Петербурзе кожны са 170 дзён, што мінулі пасля выбараў прэзідэнта, ладзіла акцыі салідарнасці. Толькі ўявіце сабе, кожны дзень. Са здымкаў падчас акцыі ўдзельнікі стварылі прыгожы 20-хвілінны ролік. Увесь мы паказаць вам не здолеем, але вось некалькі самых яскравых момантаў салідарнасці вашай увазе. На гэтым я пастаўлю кропку. З вамі развітваюся. Дзякую за ўвагу. З вамі была Ліна Коўшык. Да сустрэчы. Белорусы Санкт-Петербурга собраліся ўжо 170 раз запар. Червоно-белой подводной лодки. 99-й день протеста. Мы Рома! Мы Рома! Мы Рома! Мы выше! Районы Святоха и Сбродная. Пламенный привет от Беларуси Санкт-Петербурга. Живе Беларусь! Живе! Назад у нас украли выборы. После этого начались протесты в нашей стране. А тебе мы совсем не грустим. Ты давай улетай подалёты. До свидания.
Добрый вечер, шановное гаспадарства, з вами Ярослав Стешик. Распачынаем агляд галоўных навінаў. І вось што прынёс нам гэты аўторак. Времена непростые. Шатать и раскачивать нас будут. Перастаноўка фігураў у палацы Лукашэнкі. Он очень сильно боится, что если кадры будут застаиваться в одном месте, собираться, кучковаться, привыкать друг к другу, знакомиться, сдруживаться, то это для него опасно. Маральныя пакуты Вольгі Чамаданавай і турма для пабітага і згвалтаванага міліцыянтамі. Бог накажет всех. Никого не клянусь. Первого дня никому зла не желала. Никому. Ни одному человеку, участнику этого события, какое состоялось, даже те, кто издевался над сыном. Спартовые цацки Лукашенки. Никогда наши действия не будут направлены против спортсмена. Кто приедет на чемпионат у Раубичах? Бабыра і Ліса выгналі з цёплых крэслаў на мароз, а Вальфовіча паставілі сцерагчы парадак. Александр Лукашенко зноўку тасуе калоду чыноўнікаў, каб знайсці самых адданых, незалежна ад кампетэнцыі. Пра кадравы голад у адміністрацыі Лукашэнкі Вольга Старасціна. Амаль 3 месяцы пуставала месца дзяржаўнага сакратара Савету бяспекі. Масавыя пратэсты спрычыніліся да таго, што з гэтай пасады ў ганаровую ссылку адправілі спачатку Андрэя Раўкова, а пасля і Валерыя Вакульчыка. І толькі сёння Лукашенко прызначыў Александра Рыгоровича Вальфовича, які дасюль узначальваў генеральны штаб узброеных сілаў. Более подготовленного человека на сегодняшний день в Генштабе в нашем нет. Лукашенко адзначыў, што, цытата, дзяржсакратар гэта фактычна галоўны памочнік прэзідэнта ў працы з сілавымі структурамі. Мы должны научиться в это тяжелое время противостоять и внутренним нашим противникам, и особенно внешним. Александр Вальфович, які нарадзіўся ў Расіі, скончыў Маскоўскае агульнавайсковае каманднае вучылішча ды вайсковую акадэмію Генштабу ўзброеных сілаў Расійскай Федэрацыі, лічыцца адным з самых яскравых прыхільнікаў рускага міра. Галоўна для Лукашенко зараз не тое, што Вальфович, значыць, прыхільны ставіцца да Расіі, да рускага свету. Хутчэй ён прыхільна ставіцца да самого Лукашэнку. Гэты крытэр стаўся галоўным і ў прызначэнні Кірыла Казакова кіраўніком сталічнага тэлебачання, аднаго з 3 нацыянальных тэлеканалаў, які транслюе на ўсю краіну. Канал очень подтянулся. Вот я, например, уже почти не вижу разницы между СТВ и, так у нас принято говорить, ведущими каналами. І сапраўды, розніцы ніякай. Парень и девушка написали на земле фразу «Не забудем». Действия хулиганские, а сама надпись циничная. Новый кіраўнік паабяцаў честно освятлять падзеі. Я не верю ни в какие изменения на СТВ. Канал ужасный. Вот, и людей обманывают. Но они ужасные вещи говорят. То, что БЧБ, флаг – это фашистский или… Ну, это неправильно. То, что делает телеканал СТВ, то, что делают другие телеканалы, это чистой воды пропаганда. Вы разумееце, што там трэба рабіць, звярнуўся Лукашенко да Юрыя Шулейкі, новапрызначанага кіраўніка Берасцейскага аблвыканкаму. Шулейка, які нарадзіўся на Гарадзеншчыне, вучыўся ў Магілёве і Менску, працаваў у Горадні, апошнія 3 гады быў памочнікам прэзідэнта на Гомельшчыне, раптам мае ўзначаліць найменш вядомую яму вобласць. Чым кіраваўся Лукашенко, прызначаючы менавіта Шулейку? Он очень сильно боится, что если кадры будут застаиваться в одном месте, собираться, кучковаться, привыкать друг к другу, знакомиться, сдруживаться, то это для него опасно. Поэтому он делает все возможное, чтобы ротация происходила так, чтобы не успели сдружиться между собой, сгруппироваться, составить некий заговор. Прызначыў сёння Лукашенко і новага гендырэктара горадня Азоту Ігара Ляшэнку. Папярэдні кіраўнік Ігар Бабыр запомніцца тым, што пасля страйку звольніў каля 40 чалавек, ад чаго незадаволенасць працаўнікоў толькі ўзрасла. Ляшенко можа прыехаць зараз на Азот і казаць працаўнікам так, гэта новы віток
жыцця Азота, все, што было, гэта было да мяне, я нічога не ведаю, зараз все будзе добра. Ён, як я разумею, родны дзеля таго, каб трымаць у ежовых рукавіцах працаўнікоў, якія больш за другіх былі незадаваленыя той сітуацыяй. Гэтак робяць з апанентамі ўладаў, прадпрымальнікамі ды грамадскімі арганізацыямі і камітэт дзяржаўнага кантролю, за што Лукашенко пахваліў Васіля Герасімова ды прызначыў яго старшынём КДК. Пры назначэнні ўсіх сённяшніх новых кіраўнікоў Лукашенко ставіў ім найперш задачу – гэта змаганне з пратэстамі. Это змаганне з палітычнымі апанентамі, гэта падтрымка Лукашенка ў ягонае атрыманне ўлады. А гэта значыць, што ўся сістэма будзе працаваць выключна дзеля Лукашэнкі, а не дзеля дабрабыту звычайных беларусаў. Вольга Старасціна, Белсат. Дасюль няма ніводнай крымінальнай справы адносна міліцыянтаў і спецназу за забойствы, калечанні і катаванні дэманстрантаў. Наадварот, у турму саджаюць тых, хто пацярпеў ад міліцэйскіх дубінак, бо пацярпелымі суд прызнае міліцыянтаў. Діяна Радкевіч. За абразу прэс-сакратара Міністэрства ўнутраных справаў Вольгі Чамаданавай 2 гады хатняй хіміі. Асудзілі Менчука Дмітрыя Ушацкага за каментар у тэлеграм-чаце «Банда Лукі». Да таго ж суд абавязвае мужчыну выплаціць 5000 рублёў маральнай кампенсацыі. Год калоніі строгага рэжыму атрымаў актывіст страйку на Белшыне Віталь Красніцкі за парушэнне нагляду. Спазняўся дадому на 15-40 хвілінаў. Нагляд усталёўваецца ў выпадку 2 ці болей адміністратыўных справаў цягам 2 гадоў пасля вызвалення. Бабруец выйшаў у ліпені, паўгода адседзеўшы за крадзеж. З канца жніўня Красніцкі атрымаў каля 8 пастановаў суда за удзел у пратэстах і невыкананне патрабаванняў нагляду. Я в шоке. Год это, реально много. Много людей знаю, кто по такой же статье был судим. И год, чтобы запросили, это попадаются раз по 8. А тут с первого раза сразу максимальный срок. Пачаўся суд над студэнтам БДУІР Артёмом Вінакуравым, якога вінавацяць у закліку да страйку ва ўніверсітэце. Артёма прызналі палітычным вязнем. Хлопцу пагражае да 3 гадоў зняволення ці абмежавання волі. А студэнт Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэту Тимофей Журкевіч сёння выйшаў на волю з мясцовага ізалятару пасля 10 содняў. 16 студзеня хлопцы затрымалі пасля ператрусу ў межах крымінальнай справы. Праз 3 дні студэнта мусілі вызваліць, але прысудзілі яшчэ 7 содняў за ўдзел у відэазвароце. Ці падазраюць надалей Тимофею ў крымінальнай справе, невядома. Живе Беларусь! Никто не обижался, все знают политических, никто к ним плохо не относится. В общем, только что скучно, мозг все время голодает, нужно чем-то его подпитывать. Вот. Чем ты там занимался? В основном я занимался политизацией населения и в судоку. Вот я не умел играть в судоку, научился и теперь там играл до самого конца, до самого выхода. Апошняе слово прамовіў у суде Віктор Барушка. За зламаную ногу міліцыянта мужчыну пагражае до 10 год зняволення. Я действительно убегал, но после потечки начал заваливаться и падать, а затем меня подняли сотрудники милиции и отвели в автозак. Данное видео подтверждает то обстоятельство, что все произошло очень быстро, мгновенно, за долю секунды, и совершить какие-либо осознанные активные действия в виде нанесения акцентированного удара я не мог. Но допускаю, как и говорил ранее, как усматривается вышеуказанной видеозаписи, такое могло произойти по независящим от меня обстоятельствам. Случайно. Пасля ва ўпраўленні Ленінскага раёну мужчыну збілі і згвалцілі міліцейскай дубінкай. Віктор Барушка ляжаў у рэанімацыі 12 дзён. Бог накажет всех. Никого не клянусь. С первого дня никому зла не желала. Никому. Ни одному человеку, участнику этого события, какое состоялось, даже те, кто издевался над сыном. Потом я никому не желала ничего плохого. Бог рассудит нас. У нас всегда есть выбор, оставаться нам людьми или не людьми. Пусть они помнят это, на какой они стороне. По факце гвалту з боку сілавікоў дасюль няма ніводнай справы. Заўтра о 10 гадзіне ў суде Ленінскага раёну Віктору Барушку вынесуць прысуд. Цяпер у Беларусі 189 палітычных вязняў. Діяна Радкевіч, Белсат. І ў працяг тэмы. Сёння ў Менску затрымалі Алену Есіпёнак, жонку ўладальніка крамы «Мой модны кут», за продаж нібыта незарэгістраванай сімволікі, хаця ў заканадаўстве проста няма адпаведных нормаў аб рэгістрацыі сімволікі. Пры гэтым у краме сканфіскавалі ўсе рэчы з выяваю пагоні.
Напярэдадні ў мой модны кут заехалі з праверкай інспектары Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Яны выпісалі прадпрымальнікам вялікую колькасць парушэнняў, ды прымусілі зачыніць краму да іх выпраўлення. А ў берасці працаўнікі камітэту дзяржкантролю прыйшлі да выдаўца, а таксама дырэктара гарадскога часопісу «Бінокль». У іхных кватэрах адбыліся агляды. ДФРаўцы забралі камп'ютары, тэлефоны, флешкі і службовыя дакументы. Пасля гэтага кіраўніцтва «Бінокля» павезлі ў дэпартамент фінансавых расследаванняў на допыт. У Беларусі пастаянна парушаюць правы адміністратыўна затрыманых. Пра гэта сведчыць справаздача праваабаронцаў за мінулы год, заснаваная на апытанні 500 чалавек, якіх утрымлівалі ў ізалятарах і месцах адміністратыўнага арышту. Ігор Станкевіч распавядзе падрабязней. Ставіліся як да быдла, збівалі, не кармілі шмат часу і нават сотняў, адмаўлялі ў медычнай дапамозе. Такая сітуацыя назіралася ў 41 ізалятары 35 гарадоў Беларусі. Праваабаронцы падвялі сумныя вынікі беспрэцэдэнтных парушэнняў правоў адміністратыўна затрыманых у минулым годзе. Амаль 90% зняволеных упершыню трапілі за краты. Была еще очень страшная цифра, на мой взгляд, это четверть из тех, кто прошел через места административного задержания и ареста после выхода из изоляторов жаловались либо на то, что они получили вирусную инфекцию, либо на то, что им диагностировали ковид. У такіх умовах аказаліся больш за 33 тысячы асобаў, якіх затрымалі ў часе мірных пратэстаў. Паводле канвенцыі ААН супраць катаванняў, якую падпісала і Беларусь, такое жорсткае абыходжанне прыроўненае да катаванняў. Ніякай афіцыйнай статыстыкі пра пацярпелых за час мірных пратэстаў няма. Таму праваабаронцы скіравалі ў ААН больш за 80 пытанняў пра сітуацыю Беларусі. Іх камітэт супраць катаванняў ААН мусіць задаць уладам Беларусі. Важно получить статистическую информацию, поскольку никто, кроме государства, не владеет общей картиной того, что происходило, какие меры принимались, количество поданных заявлений, количество возбужденных уголовных дел или их отсутствие. Большасць апытаных нами Менчукоў лічыць, што іхныя правы ніяк не абароненыя. Ну нет прав. У людей нет прав. Одна из ключевых проблем у нас то, что отсутствует судебная система. Она сломана полностью. Калі інакш думаеш, разважаеш, асабліва калі твои погляды яны нейкім чынам не супадаюць з поглядамі нашай дзяржавы, то есть ўсё тады ты ўжо здраднік, ты ўжо для цябе рыхтуюць нары на хрэсце, на ўжодзіне ці яшчэ там ці ў Слуцах. Тым часам адміністрацыя жодзінскай турмы спыніла прыём перадачаў для адміністратыўна затрыманых. 3 тыдні не прымаюць перадачаў і ў ізалятары на Акрэсціна. Такое стаўленне да зняволеных – парушэнне правоў нават паводле нацыянальнага заканадаўства. Ігор Станкевіч, Белсат. Працягваем выданне «Аб'ектыву». «Воін святла». Гэтак называецца беларуска-украінская літаратурная прэмія, прысвечаная памяці Міхася Жизнеўскага, нашага земляка, забітага байцамі спецназу «Беркут» на Майдане. Прэмію сёння ўручылі ў Кіеве. Беларускім лаўрэатам прэміі стаў палітычны вязень Павел Севярынец за раман «Беларусалім. Сэрца святла». Лідар беларускай хрысціянскай дэмакратыі Павел Севярынец ужо больш за 7 месяцаў застаецца за кратамі. Яго затрымалі 7 чэрвеня, калі палітык вяртаўся дамоў пасля пікету па зборы подпісаў ля Камароўскага рынку ў Менску. Ды ў межах крымінальнай справы яго абвінавацілі ў падрыхтоўцы масавых беспарадкаў. У снежні Паўлу Севярынцу працягнулі тэрмін перабывання пад вартаю да 20 лютага. Фонд спартовай салідарнасці дамогся адмены правядзення ў Менску хакейнага чэмпіянату свету, а таксама чэмпіянату свету па сучасным пяцібор'і. Міжнародныя спартовыя федэрацыі ўвялі санкцыі за жорсткія рэпрэсіі супраць беларусаў, у тым ліку нашых атлетаў з боку спартовых чыноўнікаў, верных Лукашэнку. Але сёлета ў Раўбічах быў запланаваны і этап Кубка свету па фрыстайле. Як там справы, высвятляў Александр Пуціла. Беларускі этап Кубка свету лыжных акрабатаў паводле першапачатковага календара павінен быў прайсці ў Раўбічах 13 лютага, але Міжнародная федэрацыя лыжнага спорту пастанавіла правесці яго на 2 тыдні раней, што звузіла магчымасць пераносу спаборніцтваў у іншую краіну. Пра гэта Белсату распавёў адказны за моладзевую палітыку і спорт у Народным антыкрызісным упраўленні Вадзім Крывашеев. В отношении этапов Кубка мира по фристайлу, Кубка Европы по фристайлу, эта работа тоже фондом началась еще в декабре месяце, и в принципе
принципе, мы находимся сейчас в постоянном контакте с представителями Международной Федерации, но именно это смещение на более ранние сроки не позволило нам, скажем так, подобрать альтернативную площадку. Этап, да, наверняка уже пройдет в Минске, и на это уже повлиять невозможно. У адрозненне ад мінулага кубкавага сезону, які Беларусь распачала са срэбра Александра Рамановскай і 5-го месца Аллы Супер, у цяперашнім кубку свету нашыя спартоўцы і дзяўчаты і хлопцы стартавалі без п'едэсталаў. Ці магло на гэта паўплываць адхіленне ад працы з камандаю перад сезонам галоўнага трэнера Мікалая Казекі і лідаркі каманды Александры Рамановскай пасля таго, як яны падпісаліся пад адкрытым лістом з патрабаваннем да ўладаў спыніць у краіне гвалт з боку сілавікоў? В принципе, результатов я бы сильно с этим не связывал. В подчинении у Николая Ивановича Козяка достаточно грамотный тренерский корпус. Со сборной сейчас ездит Александр Пеникин, который трудился в качестве его ассистента на протяжении почти 1,5 десятилетий, наверное. Першы хатні этап Кубка свету Беларусь прыняла ў 2011 годзе, а затым у наступным 12-м. Пасля быў перапынак да 2015 і пасля, за выключэннем 2018 году, Беларусь ужо не губляла права на правядзенне гэтых спаборніцтваў да сёлетняга сезону. У пазамінулым сезоне да нас прыехалі 70 спартоўцаў з 12 краінаў свету, летась было ўжо 120 атлетаў, але толькі з 9 дзяржаваў. Сёлетні варыянт чакаецца больш сціснутым. Пяты этап Кубка свету па лыжнай акрабатыцы мае прайсці ў Раўбічах у найбліжэйшую суботу, 30 студзеня. Летась тут ніхто з беларусаў у галоўны фінал прабіцца не здолеў. Александр Пуціла, Белсат. Паўднёвы цыклон Ларс прынёс у Беларусь снег і завірухі. Асабліва дасталася Берасцейскай і Гарадзенскай вобласцям, дзе за дзень выпалі 2 месячныя нормы ападкаў. Цяжкая сітуацыя на дарогах. Давайте паглядзім, як на такую снежную зіму адрэагавалі берасцейцы. Ну, зима должна быть зимой, для состояния даже здоровья. Поэтому так и нравится. Великолепно. Дети довольны, люди довольны, хоть что-то поменялось. Вообще красота. Замечательно. Ну, это их проблема. Как обычно, неожиданно, случайно пришла зима. Как всегда. Поэтому не справляются. Снега много, ребенку нравится гулять во дворе. Он должен выпасть. Не выпадет сейчас, выпадет весной. Поэтому пусть лучше сейчас идет. Повалило много деревьев. Убирают. Ну так стихия. Якім надвор'е заўтра будзе ў Беларусі, даведаемся праз момант з прагнозу. А наперадзе размова дня Святланы Калінкінай на тэму «Чаму Лукашенка супраціўляецца новым выбарам». З вами быў Ярослаў Сцешык. Да сустрэчы.